Вітаю вас, сябры і сяброўкі. Нядаўна здарылася вось такая гісторыя. У мяне з'явілася ў стыме цікавая гульня Астранір, пра якую да гэтага часу я не ведаў зусім нічога. І калі зайшоў, то падумаў, а чаму б не зрабіць мне відэа пра яе? Таму сёння вы будзеце глядзець, як я нічога не разумею на працягу усяго відэа. Пачалося ўсё з таго, што я высадзіўся на нейкай планеце, побач з лесам. Першае, што я зразумеў, гэта тое, што мне патрэбна рабіць заданні, каб атрымліваць нейкія карысныя рэчы, таму што сам зрабіць іх я не смагу, бо нічога не разумею. Я хутка ўставіў генератар кіслароду, бо навошта ж мне яго далі? Кісларод гэта тое, пра што гульня мне не давала забыць на працягу ўсяго часу. І вельмі жорстка. Я паглядзеў на мой новы прынтер, але зразумеў, што каб ён пачаў працаваць, мне патрэбныя нейкія рэсурсы. Засталося толькі зразумець, як гэтыя рэсурсы атрымаць. Пабег я адразу ў лес, бо куды ж яшчэ бегчы, калі ты можаш памерці праз хвіліну ад недахопа кіслароду? Канешне, ў лес, дзе ты не бачыш нічога, акрамя аднолькавых дрэў. Вялікі кампутер сказаў, што мне патрэбна смала. Канешне, я адразу пайшоў сеч дрэвы, бо там яна ў любым выпадку будзе. Не. Зразумеўшы, што на гэтай планеце мне патрэбна забыць усё, што я калісьці ведаў, я пабег дадому. Побач са мной было шмат шэрага каменя. Гэта ўжо нешта, цяпер я ведаю, дзе атрымаць хоць адзін рэсурс. Гэта было нейкае злучэнне, потым мне яно будзе даволі карысным. Пагуляўшы трохі ў лесе, я знайшоў нейкія фрукты і зламаную капсулу. Але што з ёй зрабіць, мне не зразумела. Вялікі кампутер даў мне апоры, праз якія я магу свабодна дыхаць. Гэта прыемна, я адразу зрабіў плот вакол базы. Ну і вярнуўшыся ў лес, я такі зразумеў, што на самой справе смала гэта нейкае жоўтае каменне, якое тырчыць з зямлі. Зразумела. Зацікаўлены ўсім гэтым, я пабег далей у лес. Знайшоў яшчэ нейкія абломкі, заблытаўся сярод дрэў, не зайшоў дарогі дадому і ганебна задыхнуўся. У мяне былі надзеі яшчэ знайсці свае рэчы, але нічога добрага не атрымалася. Вось я і вырашыў проста працаваць далей. Усё роўна нічога карыснага ў мяне не было. У першую чаргу выкапаў злучэнні, якія вельмі зручна заходзіліся побач з хатай. Але і тут мяне чакала цікавая сітуацыя. Тады я даволі моцна спужаўся, што гэта канец. Але ў апошнюю хвіліну я ўзяў усё свае рукі і выбраўся. Сёння я яшчэ трохі буду жыць. Таксама я знайшоў залеж смалы і атрымаў новыя карысныя прадметы. Тут жа іх і паставіў. Далей мне было патрэбна пабудаваць навуковую станцыю, і я гэта зрабіў. Але што на гэтай станцыі робіцца, я так за ўвесь час і не зразумеў. Яшчэ мне кампутер сказаў запоўніць скрынку для зямлі, таму я вырашыў зрабіць прыгожы спуск у шахту, але... Праз нейкі час сярод знаёмых абломкаў я знайшоў некалькі цікавых прадметаў. Не ведаю, што гэта, але спадзяюся, што нічога дрэннага я не зрабіў. Я ўсё яшчэ не ведаў, што рабіць, таму пабег да лесу, бо што можа здарыцца, так? Окей, болей туды лепей не хадзіць. Таму чаму б не пашукаць нешта цікавае ў палі? Тым больш, што кампутер кажа шукаць нейкія цацкі. А тут вось колькі іх. Але я ўсё роўна не зразумеў, як іх адправіць. Я думаю, хопіць на сёння. Абавязкова напішыце ў каментарах, ці працягваць далей мне гуляць у гэтую гульню. Я думаю, там яшчэ шмат чаго цікавага мы знойдзем. Але мне хацелася толькі паспрабаваць.
На гэтым усё, шануйце сваю родную мову і да пабачэння.